Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 14. Микрорайон Медцентр. Поселок Лужесно. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дзіцячы сад нумар 112 Праменьшчык. Прыпынак. Дзіцячы сад нумар 112 Праменьшчык. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Станция Лучоса. Лучоса Station. Прыпынак. Станция Лучоса. Лучоса Station. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Городский роддом. Нумар 2. Прыпынак. Городский роддом. Нумар 2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Улица генерала Маргелова. Уважаемые пассажиры, пусть ваше настроение станет лучше. Улыбнитесь и прокомпостируйте талон. Ваша совесть – лучший контролер. Прыпынак. Улица генерала Маргелова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Улица Воінаў-інтэрнацыяналістаў. Прыпынак. Улица Воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр. Чкаловский. Прыпынак. Гандлёвы цэнтр. Чкаловский. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Улица Чкалова. Прыпынак. Улица Чкалова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школа нумар 25. Прыпынак. Школа нумар 25. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школа нумар 31. Прыпынак. Школа нумар 31. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Площадь Перамоги. Прыпынак. Площадь Перамоги. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Библиотека Ленина. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Библиотека Ленина. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Летний амфитеатр. Прыпынак. Летний амфитеатр. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Драмтеатр Якуба Колоса. Прыпынак. Драмтеатр Якуба Колоса. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Камсамольская. Прыпынак. Камсамольская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чыгуначны вакзал. Прыпынак. Чыгуначны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтавакзал. Прыпынак. Аўтавакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Полоцкий рынок. Прыпынак. Полоцкий рынок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Улица Князева. Прыпынак. Улица Князева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак.
Аблвоенкомат. Припинок. Аблвоенкомат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Ника. Припинок. Ника. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вулица другая Заслонова. Припинок. Вулица другая Заслонова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Лесопункт. Припинок. Лесопункт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Витебский лес. Припинок. Витебский лес. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. МБУ. 5, Припинок. МБУ. 5, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Предприемство Витебские подъемники. Припинок. Предприемство Витебские подъемники. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Тирасполь. Припинок. Тирасполь. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Гимназия номер 6. Припинок. Гимназия номер 6. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Давыдовка. Припинок. Давыдовка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Поселок Лужесно. Канцавы припинок. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Поселок Лужесно. Канцавы припинок. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.